Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры. Як заўсёды пачнём з цытаты. Вось мой сённяшні суразмоўца кажа: «Мне пашанцавала, я чуў жывую беларускую мову. Тую, якая для тых, хто на ёй размаўляе, была адзінай і роднай. Другіх моў яны не ведалі». У нас у гасцях журналіст, пісьменнік, кінасцэнарыст, мастак Владимир Степан. Вітаю, Владимир Александрович. Привітання, Наум. Давай будем на «ты», мы с тобой давно Я знайомі. якраз это і хацеў сказаць, што парушаючы каноны пэўныя, ўсё ж такі будзем на «ты», таму што я памятаю, вось нават 1990 год выходзіць моя першая кніжка «Брама» з ілюстрацыяй, дакладней з вокладкай, якую зрабіў Владимир Степаненко Степан, але ўсё па парадку. Владимир Степан – беларускі празаік, паэт, кінасцэнарыст, мастак, журналіст. Нарадзіўся ў гарадскім пасёлку Касцюкоўка Гомельскага раёна. Скончыў Мінскае мастацкае вучылішча, Беларускі тэатральна-мастацкі інстытут, працаваў мастаком-афарміцелем, потым доўгі час на беларускім тэлебачанні ў творчым аб'яднанні «Тэлефільм». Па сцэнарыях Владимира Степана зняты шэраг дакументальных і мастацкіх стужак. Мой суразмоўца піша прозу, вершы, кінасцэнарыі, п'есы, абразкі, грэгерыі і хайку. Актыўна выступае з нататкамі ў інтэрнэце. Працуе ў газеце СБ «Беларусь сегодня». Ну, Володя, я пачну з таго, з той першай цытаты, вяртаючыся да першай цытаты. Я неяк у інтэрнэце прачытаў, як ты пісаў пра тыя словы беларускія, якія ты чуў толькі ад маці, і якія, так сказаць, рэдка ўжываюцца, можа быць, сёння. Вот, можа, нагадаеш ты пару такіх вот выразаў, слоў, якія маці вот табе гаварыла? Ну, напрыклад, вот слово «адхланне». Вот яго не так часто ўжываюць. Цікавае слово, таму што яно перадае вот сутнасць гэтага адхлання. Вот было цяжка, а потым адхлынула это ўсё адхланне. Адразу зрабілася лягчэй, адпусціла. Адпусціла. Калі гаварыць пра тое, што вот мастак становіцца пісьменнікам. Гэта, ну, в прынцыпе, не такая ўжо рэдкая з'ява, но в большай ступені часта мастакі пішуць вершы. Вось. А вот ты пішаш прозу, і сапраўды, як вот у Фолкнера сваё так месца, так твая Касцюкоўка галоўны герой тваіх твораў. Ну, а што я магу зрабіць, так яно атрымалася. Я просто другога не ведаю, а выдумляць я не вельмі люблю, таму што тое, што сам перажыў, тое, што бачыў на свае вочы, это ўсё ж такі відаць ад таго, што я в ранейшым жыцці ці першапачаткова быў мастаком, таму што, ну, в памяці застаецца тое, што я бачыў на свае вочы. Тое, што я чуў, вот чуў. Вот тая ж беларуская жывая мова, я яе чуў. І вот нейкія там выявы там, людзей, з якімі я жыў, калі я быў, напрыклад, яшчэ там, ну, зусім маленькім. І вот этой сітуацыі, у якія траплялі гэтыя людзі і у якія я трапляў разам з імі, мне это ўсё цікава, это ўсё маё. І мне хочацца это нейкім чынам уваскрасіць, запісаць, зняць у кіно, намаляваць. Ну, карацей, вот зрабіць весь гэты комплекс, каб вот, ну, навошта это робіцца, это ўжо іншае пытанне. Відаць, каб захаваць. Самае галоўнае тое, што не прыдумана, тое, што прайшло праз душу, тое, што бачыш. Але спачатку мне хацелася это намаляваць, а ўжо потым, калі я зразумеў, што не ўсё можна намаляваць, што мне не хапае нейкага рэсурсу, ну, не хапае выяўленчых сродкаў. Потым я перакінуўся там у вершы, потым у прозу, потым у драматургію, потым у сцэнарый, потым у кіно. І яно ўвесь час па гэтым зачараваным коле і рухаецца маё жыццё. Таму што у чалавека, як на маю думку, акрамя біяграфіі больш нічога няма. Толькі біяграфія. Всё. Ты ўсё-такі апошнім часам звязаны са словам. І такая цытата: «Прадаецца толькі тое, што запатрабавана, што ўбіта ў свядомасць, што існуе як знак, сімвал
код, што адразу пазнаецца і лёгка падаецца ідэнтыфікацыі. Вось гэта тычыцца і сучаснай літаратуры. Як вот прадаецца і душа, і створаная, так сказать, біяграфія свая, і гэта павінна прадавацца ў той жа час? Ну, тут уже на это пытанне отказали до мяне, что не продается вдохновение, но можно рукопись продать. Сённяшняя литература, она увогуле увесь час так, литература, всякое мастацтва, яно заўсёды ішло з аднаго боку, хацелася быць модным, быць на слыху, быць пазнавальным, быць запатрабаваным і адказваць на нейкія злабадзённыя пытанні, там, якія ўзнікаюць, якія падкідае жыццё. А з другого боку, мастацтва ішло ў другі бок. Яно ішло туды, у чалавека, тое, што ў ім ёсць. Вялікая частка пісьменнікаў займаюцца тым, што яны спрабуюць стварыць модную літаратуру, моднае мастацтва, а другая палова спрабуе адказаць на свае ўласныя пытанні, вот на тое, што там у душы ў яго адбываецца. И мне здаецца, вот так вот яна вся літаратура, ўсё мастацтва падзяляецца на дзве гэтыя вялікія часткі. Але бывае, што яны перасякаюцца, гэтыя часткі. Вот перасякаюцца ў тым моманце, калі нават звышінтэлектуальнае нейкае, звыш там уласнае мастацтва. Яно таксама можа прадавацца, яно таксама можа знайсці свайго там, спажыўца. Не абавязкова это ў грашовым эквіваленце будзе вымірацца, яно можа вымірацца проста у адданасці, у любові, што чытач будзе чакаць, там глядач будзе таксама чакаць, але вялікага поспеху это не будзе мець. А потым пройдзе 10, 20, 100 гадоў і раптам оп. І тыя мастакі, пра якіх все забылі, якія быццам бы выйшлі з ужытку, якія лічыліся немоднымі, раптам робяцца неверагодна моднымі. Мне цікава, і я думаю, многім цікава, вот ты паспрабаваў сябе ў хайку, такая незвычайная форма. Форма для беларускай літаратуры можа быць не зусім характэрная. Што гэта, чым рухалася тваё жаданне? Ну ты ж карыстаешься триолет, сонет, ты ж пишешь в этой форме. Ну, мы призвычаились до этих форм. Неколи, видать, они так само были, здивляли, и все думали, что ну як это тут. Все пишут баллады такие, эпос, а тут бум, нехто написал триолет, и там рандон. Так само и хайку, и хокку, и танку, и весь этот вот усход, який до нас пришел, он же пришел не просто так, он пришел разом со своей философией, потому что за этими 3 радками стоит целая философия, великая, причем вельми великая. Чему не скористаться, чему не поспробовать, чему не узбогатить нашу белорусскую литературу такой формой. Не я же один пишу. И это отбывается и в английской мове, и у французской, и у немецкой, и в российской. В сэнсе это оно зрабілася нейкім міжнародным трендам. Малая радзіма – гэта тое, што забраць немагчыма. Яна з табой заўсёды і ўсюды. Яна настолькі твая, што яе не адняць. Ну, хочаш ты дадаць да гэтага што-небудзь? Ну, а што тут ужо дадаць? Я ўжо ўсё сказана. Я ўсё сказана. Всё, што я мог. Ты касцюковецкі хлопец, а я полацкі малец, і гэта назаўсёды. Ну, конечно. Куды ты ад гэтага дзенешся? Это биография. Наум, это то, про что я сказал. Это наша биография. Ну, можно штучно это выкраслить. Можно сказать, что не-не-не, я там николи не жил, я там не был. Ці як это забыўся ўжо? Я это забыўся. Як многие белорусские письменники саромятся того, что они приехали из вёски. Мне здаецца, что это, по-перше, глупство, что это не трэба рабіць. Это вот як ад сваіх бацькоў там, адмовіцца, там ад нечага вот такога роднага адмовіцца. І ганарыцца этим таксама, не варта. Это ёсць, это дадзенасць. Не пазбегнуць вось бліца пытання, таму што як бы там ні было, а ўсе адказваюць на гэтае пытанне. Што для вас значыць патрыятызм? Это складанае пытанне. Я нават не ведаю, я не магу на яго адказаць. Я весь час яго сам сабе задаю, сам у себе пытаю, я патрыот ці не патрыот.
і як этот патрыятызм праяўляецца. Мне здаецца, што патрыятызм это ўсё ж такі любоў. Калі ёсць любоў, то это патрыятызм. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Я магу сказаць, якія кнігі я б не чытаў, напрыклад. Ну, цікава. Я не читаю модные книжки. И про их все пишут, и газеты, и часописы, и радио, и телебачення. Я их не читаю. Коли проходит год, два, и коли не перестают про это говорить, то я могу взять эту книжку и прочитать. Ее что читать? Я читаю переважно книги письменников своего поколения. По-перше, я разумею, про что они пишут. Я разумею іх светапогляд, я іх проста ведаю, тых пісьменнікаў, таму мне цікава, як яны адлюстроўваюць там свет, як яны ствараюць свет, як яны будуюць свет, як яны складаюць словы ў сказы, сказы ў абзацы, абзацы в апавяданні ці раманы. Вот это мне цікава. Потым з беларускай літаратуры трэба чытаць класіку. Трэба чытаць класіку, тое, што ёсць школьны хрэстамат. Тое, што ўвогуле стварае само паняцце беларуская літаратура. Тое, што стварае паняцце беларуская літаратура. І хрэстаматыя не абавязкова тая, якая ёсць на сённяшні момант, а хрэстаматыя, якая існуе нейкая такая уяўная, у цябе ўжо ў галаве. У любога нармальнага пісьменніка складаецца свая хрэстаматыя беларускай літаратуры. Ёсць кнігі, без якой эта літаратура не можа існаваць, напрыклад, той же там Баршчэўскі, Стрельцоў, там, Быкаў, Караткевіч, напрыклад, Кузьма Чорны, Гарэцкі, Майсей Кульбак, абавязкова. Вот на сёння это открылось, но читал крыху раней яго кнігі. Мне здаецца, вот так. До речі, Кульбак зараз вот у трендзе, як кажуць, яго многія читаюць. Яго многія читаюць зараз, я про яго ведаў гадоў 25 назад і чытаў крышку раней, да таго, як ён зрабіўся агульнавядомым. То это выдатны пісьменнік. Ну что ж, я думаю, что это можно залечить у отказ на что вы зараз читаете. Значит, четвертое питание. Ваш любимый белорусский письменник? Я скажу так. На сегодняшний день мой любимый белорусский письменник Андрей Федоренко. Что для вас белорусская мова? Для меня не існуе беларуская літаратура без беларускай мовы. І для мяне не існуе Беларусь без беларускай мовы. Для мяне не існуе малая радзіма без беларускай мовы. Вёска не існуе моя, вот тая, якую я памятаю, без беларускай мовы. Яна, там ёсць эта беларуская мова, і мы заговорили, і адразу да першага твайго пытання, вот якія ты словы там чуў. Вот дед мой працуе ў двары, а потым кажа мне: унук, ідзі здымі са сцяны рэзьбіны, пойдзем па салому. Зараз мало хто ведае, што это за слово, што это за такая прылада. А я вот ведаю, і вот это вот гучанне этого слова, і оно адразу перакідвае мяне туды, і адразу малюецца, узнікае партрэт дзеда, вот, там гузікі, кепка, як у яго, які ў яго піджак, што ў яго на нагах, выраз твару, яго вусы, і адразу бачу свайго дзеда. Ну что ж, да, я думаю, что гэтая гаворка у нас могла б працягвацца, ёсць пра што пагаварыць, і ёсць што сказаць, але тым не менш, праграма заканчваецца. Формат ёсць формат. І я нагадаю толькі нашим телегледачам, што Владимир Степан, пісьменнік, кінасцэнарыст, мастак, быў сёння госцем маёй праграмы, быў суразмоўцам. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.